Вітаем вас. І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцалеева і Дмитрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме даведаемся пра традыцыі святкавання Дня бібліятэк у галоўным кнігасховішчы краіны. Убачым, як рыхтуецца цэнтральная бібліятэка імя Янкі Купалы да ўласнага 75-годдзя. Пазнаёмімся з калектывам Віцебскай абласной бібліятэкі. Паўдзельнічаем у мерапрыемствах дзён Екатеринбурга, што прайшлі ў межах дня горада Мінска. Завітаем на прэс-паказ прэм'ернай карціны «Беларусьфільма» «Чорны замак» па матывах твора Владимира Караткевіча. Даведаемся пра праекты, падрыхтаваныя Міністэрствам інфармацыі Рэспублікі Беларусь да Дня народнага адзінства. Акунемся ў святочную атмасферу тэатральнага фестывалю «Белая вежа». І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачнем праграму з віншаванняў. Сёння ўсе бібліятэкары Беларусі, а з імі і многія чытачы адзначаюць прафесійнае свята – Дзень бібліятэк. У якасці даты быў абраны дзень заснавання Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі 15 верасня. У нашай краіне больш за 2500 кнігасховішчаў, агульны фонд якіх перавышае 52 мільёны экземпляраў кніг, часопісаў, рукапісаў і іншых крыніц інфармацыі. Нараўне з друкаванымі выданнямі карыстальнікам даступны выданні ў электронным выглядзе, каталогі публікацый і іншыя інфармацыйныя крыніцы. Мы віншуем усіх, хто мае дачыненне да свята і жадаем, каб у жыцці ўсё адбывалася як у прыгожых раманах. Дмітрый, сёння ў Дзень бібліятэк не магу не запытацца, у колькі гадоў ты пачаў чытаць? Не памятаю, гадоў у 4-5. А самаму маленькаму чытачу сталічнай Купалаўкі 8 месяцаў. Мабыць, бацькі вырашылі, што ўжо пара чытаць. Сама ж цэнтральная бібліятэка імя Янкі Купалы сёлета святкуе 75-годдзе. Яна была адкрыта ў 1949 годзе і праз 3 гады ўжо атрымала імя народнага паэта Беларусі. А першым адрасам бібліятэкі быў парк Горкага, дзе знаходзілася летняя чытальня. Зараз у сучасным будынку па вуліцы Веры Харужай рыхтуюцца да галоўных юбілейных мерапрыемстваў. Што падрыхтавалі да свята, даведаўся наш карэспандэнт Алесь Мойскі. «Отдай шорты» – так у народе называется композиция, якую стварыў Мікалай Кандраціў на пачатку 80-х гадоў каля бібліятэкі Янкі Купалы. У той час маралісты былі супраць, маўляў, такая скульптура не можа знаходзіцца каля храма ведаў. Аднак яна па-ранейшаму тут і быццам бы намякае, што ў бібліятэцы дзяцей чакаюць не толькі кнігі, але і шмат забаўляльнага. Пераканаемся ў гэтым і мы. Маючы 75-гадовую гісторыю, сёння Купалаўка, як ласкава называюць бібліятэку імя народнага паэта, выходзіць на міжнародны ўзровень. Тут і супрацоўніцтва з Санкт-Пецярбургскім дзяржаўным універсітэтам, з якім разам запусцілі конкурс эсэ для школьнікаў. На гэтым тыдні адбылася сустрэча з нашымі сябрамі, з нашымі калегамі з горада Екатеринбурга. У рамках гэтай сустрэчы мы адкрылі куток Екатеринбурга ў горадзе Мінску. Нам былі падараваны кнігі аб гэтым горадзе, кнігі пісьменнікаў, якія нарадзіліся ў Екатеринбургу. І мы працягнем святкаваць 26-27 верасня. 26-го адбудзецца прафесійная сустрэча, штогадовая наша канферэнцыя, міжнародная канферэнцыя «Бібліятэка больш, чым заўсёды». Будзе прысвечана 75-годдзю цэнтральнай бібліятэкі імя Янкі Купалы, а ўжо ў пятніцу 27-го ў 14 гадзін мы запросім нашых прыхільнікаў, нашых сяброў, нашых партнёраў святкаваць з намі 75-годдзе. Бібліятэка носіць імя Янкі Купалы. Не дзіўна, што на ўваходзе наведвальнікаў сустракае скульптура Алексея Глебова, якая была перададзена ў бібліятэку з сенецкай школы. Ёсць ва ўстанове і фрэскі, створаныя Эдуардам Рымаровічам у 1989. Фрэскі, якія знаходзяцца ў чытальнай зале нашай бібліятэкі, гэта выявы нашага песняра Янкі Купалы і купалінак. І вось кажуць па легендзе, што напісаныя яны былі менавіта з тых супрацоўнікаў, якія працавалі ў той час у нашай бібліятэцы. Пасля парка Горкага і вуліцы Карла Маркса ў 1976 годзе бібліятэка пераехала ў цяперашні будынак па Веры Харужай 16. З таго ж часу, з канца 70-х, Купалаўка ўзначальвае цэнтралізаваную сістэму дзяржаўных публічных бібліятэк горада Мінска, у якую сёння ўваходзіць больш за 20 устаноў.
Бібліятэка ў наш час гэта не толькі месца, куды чытачы прыходзяць за кнігамі, гэта яшчэ і культурна-масавы цэнтр. У год ладзіцца звыш 600 мерапрыемстваў самага рознага напрамку, як для маленькіх чытачоў, для сям'і, так і для людзей сталага ўзросту. А чытачоў нашай бібліятэцы звыш 24 тысяч. Бібліятэка супрацоўнічае з мінскім гарадскім аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Беларусі, якія выдаюць серыю кніг пад назвай «Бібліятэка» і прэзентуюць яе заўжды ў Купалаўцы, а таксама ладзяць ва ўстанове юбілейныя вечары літаратараў. У нас уже 10-й сезон працуе такі ў бібліятэцы Янкі Купалы гарадскі тэатр паэзіі. Ось это была ідэя стварэння гэтага тэатра Міхася Павловича Познякова, старшыні мінскага гарадскога аддзялення пісьменнікаў Беларусі. Ён прыехаў аднойчы з камандыроўкі, дзесьці это убачыў у іншай рэспубліцы і кажа, вот трэба нам арганізаваць такі тэатр. Сярод новых праектаў бібліятэкі тэатр і кніга адкрываем новыя магчымасці. Гэта сумесны праект з тэатрам юнага гледача, а таксама бібліятэка становіцца выставачнай прасторай, дзе зараз можна ўбачыць работы Владзіміра Шаркова з серыі «Архітэктурная спадчына Беларусі». У цэнтральнай бібліятэцы вельмі прыгожая плошча для размяшчэння усялякіх выстаў. І у нас бываюць і такія важныя госці, напрыклад, як Пушкінскі музей маскоўскі, літаратурныя музеі Расіі, Толстова, Дастаеўскага. Гэтыя выставы ладзяцца дзякуючы нашаму сяброўству з прадстаўніцтвам рассупрацоўніцтва ў Рэспубліцы Беларусь. У Купалаўцы працуе дзіцячы аддзел, дзе з першымі кніжкамі маленькія чытачы знаёмяцца і пры дапамозе пальчыкавага тэатра. Такім чынам, у бібліятэку прыходзяць сем'ямі і далучаюцца да гульнявога фармату. Сказочки под музыку рассказываем, стихи под музыку рассказываем с использованием пальчиковой гимнастики, театр разыгрываем, песенки поем, хороводы водим. Самому маленькому читателю нашему было 8 месяцев, только мама попробовала привести. Знаете, с интересом смотрел, с интересом слушал, вовлекался, даже пытался хороводики водить. У будні і выхадныя дні ў бібліятэку спяшаюцца людзі рознага ўзросту па новыя кнігі або запісацца ўпершыню, як гэта зрабілі Алесь Мойскі і Александр Ціхан на гэтым культурным тыдні. Калі маленькаму чытачу Купалаўкі 8 месяцаў, то па статыстыцы каля 80% аўдыторыі нацыянальнай бібліятэкі гэта моладзь да 35 гадоў, пераважна студэнты. Нацыянальная бібліятэка, якая раней насіла імя Владзіміра Леніна, з'яўляецца самай вялікай у краіне. Да Вялікай Айчыннай вайны па колькасці экземпляраў і каштоўных выданняў яна ўваходзіла ў лік 30 лепшых бібліятэк свету. Зараз у Алмазе ведаў засяроджана 4-я частка фондаў усёй краіны, а гэта больш за 10 мільёнаў кніг і 3 мільёны перыядычных выданняў. Акрамя таго, у бібліятэцы захоўваецца каля 70 тысяч рэдкіх старадрукаў і рукапісаў. Пра традыцыі святкавання Дня бібліятэк у галоўным кнігасховішчы краіны, сацыякультурную дзейнасць установы, а таксама які ён сучасны бібліятэкар у нашай наступнай размове. Александр Вадимович, здравствуйте. Поздравляем вас с Днем библиотек. Спасибо. Алмаз знаний, Национальная библиотека, по старинке Ленинка. А как сами называют ее с любовью сотрудники? Я иду в библиотеку. Почему? В какую? В национальную. На единственная Беларусь. 24 раз сегодня отмечается День библиотек Беларуси. Насколько прочно он обосновался в кругу библиотекарей? Сентябрь месяц – это у нас такой месяц, где прославляются знания. У нас есть 1 сентября праздник День знаний, который был в этом году, кстати, тоже в библиотеке организован. И у нас есть День письменности, и у нас еще есть День библиотек. Поэтому в этом году у нас проходит очень интересное мероприятие, которое предполагает научно-методическую конференцию, куда съездятся специалисты, руководители из разных областных и районных библиотек нашей страны. Мы подводим итоги года и планируем некий вектор развития на будущее. Помимо самой конференции также прошла церемония подписания соглашений о присоединении к нашей электронной библиотеке,
Это проект, который у нас запущен, и к концу следующего года он обещается быть выполненным. Соответственно, мы с областными библиотеками, которые присоединятся к нашей библиотеке, подписали с ними об этом соглашение. Как посетители могут ощутить праздничную атмосферу в этот день? В Дне библиотеки у нас, конечно, и висят и стенды, и площадка, где можно фотографироваться и так далее. Все это есть. Но самое главное, что можно прийти и почитать книгу. Вот мне, например, было бы интересно, если бы я в библиотеке не работал, мне было бы интересно прийти просто почитать и пообщаться с такими же читателями, как я сам. Каков образ современного библиотекаря? Во-первых, это человек, который знает свое дело, то есть он знает библиотечное дело, потому что библиотечное дело имеет свою определенную специфику. Это не просто прийти, взять книгу, там, дать ее читателю. Там все книги организованы в каталоге. Сегодня преимущественно каталоги все перешли в электронный вид. Вот эта система каталогизации, в том числе и электронная система, она требует определенной организации, подготовки, и у нее есть своя специфика. И эту специфику, соответственно, нужно знать. Это первое. Второе, конечно же, человек, который работает в библиотеке, он должен любить книги. Особенно, если он работает на книговыдаче. Ну, условно говоря, если, допустим, вот я прихожу за книгой, мне было бы, допустим, интересно, чтобы человек, который выдает мне книгу, чтобы он ее тоже читал, и чтобы можно было с ним это обсудить. У нас работают именно такие люди, которые книгу знают, книгу любят, и знают, где нужно найти необходимую информацию. Согласились бы вы с утверждением, что сегодня библиотека работает больше как социальный и культурный центр? Да, действительно, сегодня библиотека – это социокультурный, общественно-политический, я не боюсь этого слова, и научно-познавательный центр. Только за текущий 2024 год в нашей библиотеке проведено более 180 мероприятий, из них 130 мероприятий социокультурной направленности. Из них 7 мероприятий было с участием высших должностных лиц. Здесь проводят конференции различные наши силовые ведомства. Скажем, Следственный комитет проводил конференцию по следственной деятельности и так далее. У нас проводится огромное количество мероприятий по научной линии и проводятся научные исследования. Весной мы проводим книговедческие чтения, которые собирают около 100, а то и более 100 специалистов в области книжного дела, архивного дела, филологов и так далее. Как раз через месяц буквально будет конгресс, который называется «Библиотека как феномен культуры», который объединяет более 400 специалистов в области библиотечного дела со всего бывшего Советского Союза и стран СНГ, где мы будем обсуждать различные проблемы, которые касаются библиотек, библиотечного дела, книжного дела и так далее. У нас проводится огромное количество различных выставок книжных. Мы уже неоднократно выезжали с выставками редких книг в другие регионы нашей страны, мы их там представляли. Мы ездили в Гродно, в библиотеку Карского, мы ездили в Витебск и так далее. Очень много выставок и мероприятий, посвященные 80-летию освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Это у нас очень интересный проект, который мы запустили, называется «Газетные строки, читая сердцем». Как газеты белорусские освещали вот эти события освобождения БССР от немецко-фашистских захватчиков. И все эти газетные вырезки мы объединили и издали книгу, которая так и называется «Газетные строки, читая сердцем». У нас было мероприятие еще «Дорогами славы». Мы ездили просто по тем городам в том порядке, как они были освобождены от немецко-фашистских захватчиков в 1944 году. И мы эту выставку там представляли. Какие раритеты хранятся в Национальной библиотеке? Возможно, какие-то экземпляры пополнили фонды в последнее время? Это Виленское Евангелие 1623 года издания. В прошлом году ему исполнилось 400 лет. Мы сейчас активно очень работаем над этой книгой. Также у нас есть 10 книг Библии, изданные Франциском Скорыной. Также я могу добавить, что в нашем музее книги, который очень популярный, есть экземпляр того самого Евангелия, который Достоевский читал, находясь в Омском остроге. Мы сейчас можем сами вместе с вами туда пройти и ознакомиться с этим экземпляром. 22 декабря 1849 года Федор Михайлович Достоевский вместе с другими революционерами-петрошевцами был выведен на Семеновский плац. И он был приговорен к смертной казни. В последний момент было объявлено помилование. Факсимильное издание этого самого Евангелия, которое читал Достоевский на каторге.
Он его читал, и не просто читал, а делал пометки определенные, которые ему были нужны потом в будущей писательской деятельности. Он этим Евангелием очень дорожил, и, собственно, он не расставался потом с ним на протяжении всей своей жизни. Подарки коллег из-за рубежа Национальная библиотека Беларуси получает? Обмениваться подарками – это такая добрая традиция, причем это может быть не обязательно в рамках каких-то договоров. Подарков у нас много в нашем музее, но вот один из них – это буквально вот здесь перед вами, это Витязь в тигровой шкуре, в золотой оправе, выполненный на грузинском, английском, немецком, французском и русском языке. Поскольку он в 1712 году был издан, в 2012 году вот сделали такое факсимильное издание, вот нам подарили. С правой стороны можете видеть подарок из Ирана, Коран, знаменитая священная книга всех людей, исповедующих ислам. У Национальной библиотеки десятки партнеров библиотек. В чем заключается сотрудничество между ними? С зарубежными библиотеками имеется более 60 договоров о сотрудничестве. Эти договора о сотрудничестве предполагают обмен книгами, проведение совместных мероприятий, научных исследований, круглых столов, конференций и даже просто дружеских встреч. С библиотеками, допустим, Новосибирска, вот у нас была встреча летом, мы обсуждали будущие проекты по союзному государству. Вот мы хотим ряд книжных изданий реализовать, которые связаны с историей России и Беларуси. У нас был телемост, где мы обсуждали вот эти будущие книжные издания, посвященные истории России и Беларуси. Первой мировой войны, Второй мировой войны, деятели культуры России и Беларуси. Это вот как раз вот один из таких проектов. Цікавы факт. Самая старая публічная бібліятэка ў Беларусі з'явілася ў Гродні ў 1830 годзе. Зараз яна носіць імя першага айчыннага акадэміка, заснавальніка беларускай філалогіі і мовазнаўства Яўхіма Карскага. А ў Віцебску працуе абласная бібліятэка імя Леніна, якая вядзе свой адлік ад 1 студзеня 1929 года. Да юбілею ва ўстанове падрыхтаваны тэматычныя выставы, абнаўляюцца фонды, вядзецца алічбоўка дакументаў. З калектывам, які вядзе гэтую нялёгкую, але цікавую працу і нядаўна стаў ініцыятарам выпуску чарговай кнігі, пазнаёміўся наш карэспандэнт Алесь Мойскі. «95-годдзе галоўнага кнігасховішча Віцебшчыны супала з юбілеем ураджэнца гэтага краю народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. Што падрыхтавалі ў бібліятэцы да юбілею пісьменніка і што да ўласнага свята, зараз даведаемся. У 1929 годзе ў Віцебску адкрылася аддзяленне дзяржаўнай бібліятэкі, ад якой пераняло імя, а з 1967-га яшчэ і знаходзіцца на вуліцы імя Леніна. І чытачоў сустракае прыгожы вітраж мастака Барыса Кузьмічова. Сёння гэта самая буйная бібліятэка вобласці, і яе фонды налічваюць больш за 700 тысяч выданняў. Але яшчэ ў Вялікую Адчынную вайну яны былі цалкам знішчаны і з цягам часу адноўлены. Сразу же после войны библиотека начала свою работу. И в наших архивах вот, библиотечных есть и фотографии того времени, когда библиотекари, а из них даже некоторые наши сотрудники на тот момент, и даже в частности директор библиотеки, они были участниками Великой Отечественной войны. И когда они вот с наградами, с медалями обслуживают читателей. Советский Союз и все республики бывшего СССР помогали все, чем могли, в общем-то, и поэтому фонды пополнялись и из частных коллекций, и из тех библиотек, которые, ну, на то время, с тех территорий, которые не были оккупированы. Многія дзесяцігоддзі супрацоўнікі бібліятэкі папаўнялі краязнаўчую картатэку Віцебшчыны. Сёння яны працуюць над рэгіянальным электронным рэсурсам перыядычных выданняў, які актыўна алічбоўваюцца. Такім чынам, аддзелы бібліятэкі займаюцца захаваннем памяці, чаму сведчанне і новая сумесная кніга з выдавецкім домам «Звязда». Адным з такіх прыкладаў яскравых зберажэння памяці з'яўляецца перавыданне кнігі Ніны і Мікалая Дарафеенкаў, Мікалая Іліча Пахомова «Віцебскае падполле». Вось яна зараз у мяне ў руках. Гэтая кніга створана на аснове кандыдацкай дысертацыі Ніны Івановны Дарафеенкі і ўпершыню пабачыла свет у 1969 годзе. У 1974 да тысячагоддзя Віцебская яна была выдадзена другі раз, і вось доўгія дзесяцігоддзі кніга не перавыдавалася. Хаця, канешне, цікавасць вялікая да гэтай тэмы, тым больш распрацаваная навукоўцам, тэма падполля наогул складаная.
Асабліва фонды бібліятэкі дапамагаюць у працы навукоўцам, студэнтам вышэйшых навучальных устаноў, магістрантам і аспірантам. А ў лістападзе бібліятэка разам з Нацыянальнай акадэміяй навук Беларусі і мясцовым краязнаўчым музеем зладзяць юбілейную 10-ю навукова-практычную канферэнцыю «Віцебскі край». Мы у першую будем проводить эту конференцию на 2 дни, потому что ранее Витебский край отбывался только на 1 день. Ну и вы знаете, Витебская областная библиотека на сегодняшний момент это такой флагман краязнаўчага руху на Витебщине. Это не только потому, что там ладится конференция Витебский край, а потому что на сегодняшний момент сапраўды библиотека это центр, это такі навукова-метадычны центр для краязнаўцаў. Можно абмеркаваць актуальныя, розныя надзённыя пытанні, шырокае праблемнае поле, гэта гісторыя, гэта мовазнаўства, гэта мастацтвазнаўства, гэта краязнаўства. І вельмі важна, што ў канферэнцыі прымаюць удзел пачынаючы ад школы, школьнікі і заканчваючы дактарамі навук, прафесарамі. Да 95-гадовага юбілею абласной бібліятэкі яе супрацоўнікамі падрыхтавана выстава, якая знаёміць з гісторыяй установы, а таксама ладзяцца іншыя праекты. Наш юбилейный год, конечно, мы готовим такую целую большую программу для того, чтобы показать, скажем, и лучшие книги, и лучшие мероприятия провести для наших читателей. И, в частности, с Витебским областным телевидением у нас есть такой проект «Библиотека. 95 лет. Взгляд изнутри». Віцебская абласная бібліятэка не толькі выдае кнігі і прапановвае электронныя праекты чытачам, але і ладзіць сустрэчы з пісьменнікамі, прэзентацыі кніг і выставы як да 80-годдзя вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў або да 100-годдзя свайго земляка, народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. На працягу года, пачынаючы са студзеня, у нас наладжана выстава «Стваральнік ваеннай эпапеі», прысвечаная Васілю Быкаву. Да таго ж мы наладжвалі, у маі прайшоў круглы стол, прысвечаны Василю Владимировичу. І я думаю, що працягам стане восенню мерапрыемства агульнае, дзе мы запросім да ўдзелу і музеі, і наш Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа, навукоўцаў, таксама вечарыну прысвечаную Васілю Быкаву. Дзякуючы электронным рэсурсам бібліятэкі можна з любой кропкі пазнаёміцца з краязнаўчымі працамі па гісторыі ўсіх раёнаў Прыдзвіння, гісторыяй вайны 1812 года або партызанскага і падпольнага руху ў гады Вялікай Айчыннай, як гэта зрабіла здымачная група праграмы «Культурны тыдзень». Гістарычны раман-дэтэктыў «Чорны замак Альшанскі» Владзіміра Караткевіча мае ў фондах кожная бібліятэка краіны. Ім не толькі зачытваюцца, але і ставяць у тэатрах і экранізіруюць. Так, на гэтым культурным тыдні ў сталічным кінатэатры Беларусь адбыўся прэс-паказ беларуска-расійскай карціны «Чорны замак» па матывах твора пісьменніка. Гэта сумесная праца Нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» і New Art Cinema Production. Рэжысёрам фільма выступіў Кирилл Кузин. Я очень надеюсь на то, что удалось сохранить белорусскость в этой истории. Актеры все очень хорошо образованные, читали мы много. Батальныя сцэны, графіка, маштабныя дэкарацыі і прыгажосць беларускай прыроды. Паказаць такі складаны шматслаёвы раман сапраўды задача вельмі няпростая. Аўтарам фільма ўдалося сумясціць дзве рэальнасці – гістарычную і сучасную ў адзін яркі дэтэктыўна-романтычны сюжет. Конечно, я доволен и результатом, и работой, потому что занимался любимым делом. То есть я очень люблю Короткевича, я это не раз говорил, и то, что мне выпала такая, скажем так, честь сделать эту работу, я не мог не отказаться от нее и делал то, что мог. Падзеі, апісаныя ў сцэнары, адбываюцца ў рэальных месцах Беларусі. Карціна здымалася ў дзясятках лакацый па ўсёй краіне. У кадры больш за 50 славутасцей. Основную декорацию интерьерную мы выстраивали, я делала в павильонах киностудии «Беларусьфильм». Это был интерьер Черного замка, интерьер башни Астролябии. То есть это все сделано ручками наших декораторов и художников по чертежам, по восстановленным каким-то чертежам и по какому-то моему художественному видению. У шырокі пракат карціна выйдзе 12 снежня, напярэдадні 100-годдзя беларускага кіно. Таксама фільм чакае і фестывальная біяграфія. Нам важно, чтобы наши фильмы Национальной киностудии «Беларусьфильм» по возможности имели фестивальную историю. Фильм «Черный замок» – это как раз из той категории. Все готово к его такому международному фестивальному показу. Субтитры на английском языке, поэтому думаем, что до
старта, до 12 декабря, когда назначен старт, у него появится фестивальная история. Мінск і Гомель учора адзначылі Дзень горада. Маштабнае свята ў гонар 882-годдзя абласнога цэнтра прайшло з вялікім размахам. Горад Насожан на некалькі дзён ператварыўся ў танцавальную сталіцу Беларусі. Больш за 1300 артыстаў з усіх рэгіёнаў Беларусі, Расіі, Китая, Шры-Ланкі прыехалі туды на 11-й міжнародны фестываль «Сожскі карагод». Мерапрыемствы, прымеркаваныя да 957-годдзя беларускай сталіцы, прайшлі пад агульнай назвай «Мінск – горад для жыцця». Жыхарам і гасцям прапанавалі як шэраг актыўнасцей пад адкрытым небам, так і тэматычных экспазіцый, што расказваюць пра гісторыю і сучаснасць горада-героя. Да таго ж у межах Дня горада ў Мінску прайшлі дні Екатеринбурга. Жыхарам і гасцям сталіцы прапанавалі знаёмства з творчасцю расійскага мастака Алексея Ефремова ў мастацкай галерэі Михаила Савицкого. Моя семья из 300-летней истории города 100 лет живет уже в этом городе. И мы с этим городом на одном дыхании. И вот мне нравится давать названия, которые неоднозначны, которые дают повод для размышлений и тому подобное. А на наступным тыдні наша краіна будзе адзначаць Дзень народнага адзінства. Гэта маладое свята, але яно мае глыбокія гістарычныя карані. 17 верасня 1939 года Чырвоная армія ўвайшла ў заходнюю Беларусь, уз'яднаўшы яе з БССР. Тэматычныя мерапрыемствы з нагоды свята ўжо распачаліся. Так, у Мінскім гарадскім палацы культуры зладзілі урачысты сход і канцэрт, а ў дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы разгарнулася выстава «Безназоўныя». Рыхтуе падарунак усёй краіне да Дня народнага адзінства і найбуйнейшы ў Беларусі дзяржаўны медыа-холдынг. 17 верасня Белтэлерадыёкампанія запусціць першы ў гісторыі айчынны тэлеканал навін кругласутачнага вяшчання. Таксама ў Дзень народнага адзінства на тэлеканалах Белтэлерадыёкампаніі стартуе новы сезон. Вашай увазе новыя праекты і ўжо любімыя праграмы. З'явяцца прэм'еры і на канале сапраўдных каштоўнасцей тэлеканале «Беларусь-3». Сачыце за праграмай. А з 21 верасня глядзіце новыя выпускі беларускай кухні, палітры перамогі культурнага падарожжа і прэм'ерны праект «Сведкі вялікай айчыннай», які пазнаёміць з аператарамі, рэжысёрамі і фатографамі, што працавалі ў гады вайны. Падрыхтавала шэраг тэматычных праектаў да Дня народнага адзінства і Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Пра выданне, што ўбачылі свет да свята, а таксама кнігу, што раскажа юнай аўдыторыі пра важнасць гэтай даты, раскажа першы намеснік міністра інфармацыі Андрей Кунцевич. Андрей Михайлович, приветствуем вас. Рожденный временем, говорят о самом молодом празднике суверенной Беларуси, Дне народного единства. Чем символичен факт его появления именно сейчас? С моей точки зрения, главная ценность этого праздника в том, что он был учрежден не в угоду какой-то политической конъюнктуры или не в пику кому-то. Этот день прочно укоренился в нашем общественном сознании как важная веха в истории белорусской государственности. День 17 сентября 1939 года остановил принудительную полонизацию, считая оккупацию значительной части белорусской территории и положил начало долгожданному объединению белорусского народа, искусственно разъединенного в одну большую единую семью. В контексте этой исторической даты мы долгое время не называли вещи своими именами, старались подобрать какие-то более аккуратные формулировки и трактовки тех событий, тем самым принижая и нивелируя значимость этого дня. Более того, был период, когда нам активно насаждали чувство стыда за решение 85-летней давности. Но благо уровень национального самосознания белорусского народа, а также мудрость нашего президента, который четко почувствовал запрос общества, не позволили вот этим негативным тенденциям безвозвратно укорениться в нашей государственной исторической политике. И сегодня День народного единства – это праздник всех белорусов от Бреста до Витебска, от Гродно до Хотинска. Насколько за эти годы праздник укоренился в жизни белорусов? День народного единства органично вписался в календарь белорусских государственных праздников. И по уровню и масштабу тех мероприятий, которые проводятся в эти дни в нашей стране, можно смело говорить о том, что этот
праздник действительно получил широкое одобрение у жителей нашей страны. Какие проекты были специально подготовлены к Дню народного единства? Применительно к Министерству информации хочу сказать, что в преддверии Дня народного единства наши белорусские издательства выпустили серию книг, посвященные этому дню. В частности, издательство «Беларусь» в серии белорусской детской энциклопедии вышла книга известного историка, профессора, общественно-политического деятеля Игоря Александровича Мурзулюка. Книга называется «Вместе навсегда. День народного единства», рассчитанная на детскую, на юношескую аудиторию. И в этой книге в такой доступной, простой форме идет повествование о том непростом периоде в истории нашего государства, именно в расчете на детскую аудиторию. Отдельно, наверное, выделю очередную книгу известного нашего коллекционера Владимира Лиходедова. Книга, которая так и называется «Беларусь единая». В ней собраны уникальные материалы из коллекции Владимира Лиходедова, которые посвящены как раз периоду нахождения белорусских территорий и Западной Беларуси в составе Польши. Кроме того, в преддверии этого праздника были переизданы произведения известных белорусских литераторов, писателей, поэтов, выходцев из Западной Беларуси, людей, которые были активными участниками тех событий. Это такие известные литераторы, как Максим Танк, Пилип Пестрак и ряд других авторов Западной Беларуси. Более того, в рамках подготовки к Дню народного единства в наши республиканские и региональные средства массовой информации выпустили ряд тематических программ, творческих проектов, посвященные этому дню. Ну и, пожалуй, наверное, главный подарок, который наши журналисты сделали для всей страны, это в День народного единства начнет работать целый новый телеканал, первый информационный, с чем я всех нас и поздравляю. Отдельные слова благодарности Белтирадиокомпании за реализацию этого проекта. Я надеюсь, он придется по душе нашим зрителям. 104 гады. Менавіта столькі споўнілася ўчора Нацыянальнаму акадэмічнаму тэатру імя Янкі Купалы. З нагоды свята ва ўстанове паказалі легендарную паўлінку, а напярэдадні прэзентавалі летапіс тэатра, які размясціўся на фасадзе будынка. Гісторыю тэатра таксама можна ўбачыць і ўнутры. Там прадстаўлена партрэтная галерэя выбітных купалаўцаў, артыстаў, рэжысёраў, мастакоў. Было подписано соглашение о творческом сотрудничестве с литературным музеем Янки Купалы, первым проектом, в соответствии с которым было открытие места Янки Купалы. Музеем любезно предоставлен материал, фрагмент из писем, в котором указано, что Янка Купала любил сидеть в левой ложе для самой сцены. Брэст на гэтым культурным тыдні сустракаў гасцей і удзельнікаў 28-га міжнароднага тэатральнага фестывалю «Белая вежа». Публіцы прапанавалі разнастайную жанравую палітру ад камедыі, драмы і меладрамы да эксперыментальных пластычных і музычных пастановак, а таксама спектаклі тэатра лялек. Сёння апошні дзень форума. Завершыць яго спектакль на бойкім месцы паводле астроўскага ў выкананні артыстаў дзяржаўнага маладзёжнага тэатра Узбекістана. Сёлета культурны форум сабраў у афішы 20 калектываў з 7 краін. У гэтым годзе ініцыятыва прыняла калег па сцэне адразу на 5 пляцоўках горада. З новага і агульны тэматычны напрамак рэпертуару. На суд гледачоў удзельнікі фестывалю прадставілі ўсе драматычныя адценні твораў сусветных класікаў на 3 мовах. Без мастацкага падарунка не засталіся і самі творцы. Да адкрыцця Белай вежы быў падрыхтаваны новы арт-аб'ект – Брэст тэатральны. Белая вежа – это визитная карточка города Бреста. Наверное, подтверждение тому, что фестиваль прижился, он имеет своих почитателей, имеет, наверное, в том числе и постоянных участников. Это лишь подтверждение вот того фундамента, той основы и идеи, ради которой мы все живем. Это, в первую очередь, показать безграничие искусства, культуры. Па традыцыі, перад пачаткам фестывалю быў зачытаны віншавальны адрас ад міністра культуры Рэспублікі Беларусь. Адкрылі ж праграму гаспадары форуму. На родных падмостках выступіў калектыў Брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы з пастаноўкай «Бацькі і дзеці».
Зритель идет в наш театр за новыми эмоциями, за получением той радости, которую он порой в обыденной жизни не может получить. А сидя в нашем зале, он проживает те моменты жизненные, которые порой хотел прожить или прожил и вспоминает с удовольствием. П'еса па знакамітым творы Івана Тургенева аб'яднала сучасныя сцэнічныя формы і класічнае бачанне рамана. Галоўную ідэю з адвечным канфліктам пакаленняў захавалі. Перапрацавалі ж яе падачу. Сцэнаграфія стала своеасаблівым сінтэзам розных эпох. На адной сцэне публіка бачыць умоўны інтэр'ер рускага маёнтка з аўтэнтычным самаварам і тут жа вобраз начнога клуба з неонавай падсветкай. Такі стылістычны мікс падтрымлівае і музыка, ад класічных сачыненняў да рэпа. Арыгінальныя рысы таксама набылі галоўныя персонажы. Форма сделана такая более современная, тем более вот это, вот то, что на мне, это не моя прихоть, это антураж моего костюма. Вот это как бы, ну, действие происходит сейчас. Отцы и дети, взаимоотношения персонажей, отцов и детей, поколений разных, они существуют постоянно. Фестываль «Белая вежа» зрабіў Брэст на 6 дзён не толькі вялікай пляцоўкай для сцэнічных падзей, але і скрыжаваннем самых розных культур. Нацыянальны скандынаўскі каларыт можна было адчуць у пастаноўцы расійскага калектыву з тэатра лялек Кузбаса імя Аркадзя Гайдара. Артысты з Кемерава у гэтым годзе прынялі ўдзел у культурным форуме ўпершыню. Да такога дэбюту госці з Расіі прывезлі спектакль для дарослых «Рагнарок. Гибель богов». Мне в детстве подарили книжку, сборник мифов как раз разных стран, и так получилось, что первая глава была именно скандинавская мифология. И вот я в 6 лет прочитал эту книжку, как-то синдром утенка, видимо, сработал, и я рос в театре просто еще, я с детства как бы в нем, и все, с 6 лет я ходил и думал, почему у нас нет такого спектакля. И вот спустя 26 лет, получается, осуществил мечту свою детскую. Сюжэт пераносіць гледачоў у нябесны горад Асгард падчас балявання багоў пасля перамогі над ледзянымі волатамі. Радасць перарываецца зданнямі, якія бачыць Одзін пра гібель яго сына. Менавіта тэма лёсу становіцца галоўнай у спектаклі. Самі галоўныя героі на працягу падзей шукаюць адказ на пытанне змагацца з лёсам або прыняць яго. Разам з лялькамі граюць на сцэне і сапраўдныя акцёры. Актер просто он живой, и он интересней. Всегда на него интереснее смотреть, чем на куклу, она не живая. И вот в этом такое волшебство, чтобы ее оживить, она стала живая, и ты такой вау. Нягледзячы на лялечную спецыфіку тэатра, маштабныя падзеі не выглядаюць штучна, дзякуючы пластычным рухам цацачных артыстаў. Такі эфект дасягаецца сіламі адразу некалькіх лялькаводаў. На адной фігуры могуць працаваць да 3 чалавек. Увазе наведвальнікаў тэатральнага форума і сцэнічнае ўвасабленне тэкстаў айчынных класікаў. Нацыянальна-акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы правёз пастаноўку «Пісаравы імяніны» паводле п'есы Уладзіслава Галубка. Упершыню спектакль быў прадэманстраваны больш за стагоддзе таму, аднак актуальнасці сюжэт не згубіў. У цэнтры камедыі інтрыгі аднавяскоўцаў. Их волнуют те же самые проблемы. Поскольку у нас водевиль, понятно, мы высмеиваем вот эту всю палитру различных нравов. Поэтому абсолютно естественно, органично, как сам театр, который призван всегда быть здесь и сейчас. З залатой калекцыі рускай літаратуры на брэсцкіх падмостках і твор Дуброўскі. Інсцэніроўку разбойніцкага рамана прадставіў усходне-казахстанскі абласны драматычны тэатр. Яго творчая каманда ператварыла авантурны сюжэт у драматычныя накіды. Я решила взять прозу и попробовать переложить на очень действенную основу. Сначала кажется, что это только повествование, но это вводная часть, больше рассчитанная, наверное, для современного подрастающего поколения. Незвычайны погляд на класіку прадэманстраваў і тэатр школы драматычнага мастацтва. Маскоўскі калектыў адлюстраваў вясковы аповед Дастаеўскага «Дядзішка ў сон» праз фантазіі галоўных герояў. Думкі персонажаў зліваюцца ў адзін выдуманы свет, адлюстраваны праз сценографію. Это такой вот общий глобальный сон, где возможно все, где предметы узнаваемые, но в то же время они каких-то странных форм или размеров, где люди, ты их узнаешь, ты точно знаешь, что это этот человек, но он выглядит совершенно по-другому. Пошукі сябе і выхад з залежных адносін адлюстраваны ў пастаноўцы «Жыццё без» дзяржаўнага акадэмічнага рускага тэатра драмы імя Максіма Горкага «Застаны». У увазе публікі псіхалагічны маналог у жанры бытавы сюррэалізм.
Такім чынам, праграма фестывалю прапанавала разгледзець і сацыяльныя праблемы праз прызму сцэнічнага мастацтва і самыя розныя пытанні сучаснага грамадства. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, юбілеямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.